Роўна 20 гадоў таму, у траўні 1995 года, у Беларусі адбыўся сумна вядомы рэферэндум, які павярнуў шлях маладой краіны ад дэмакратыі да развіцця нацыянальных каштоўнасцяў да савецкага мінулага. Ці Лукашенка, на ваш погляд, дасягнуў той мэты, якую ставіў рэферэндумам 95-го года? Калі я параўноўваю вынікі гэтага рэферэндума, я магу толькі паставіць побач Курапаты і другую сусветную вайну. Лукашенко быў інструментам этой жахлівай палітыкі вынішчэння фактычна краіны, народа. Мы сидзелі перад гэтымі дэпутатамі, якія сидзелі ў сваіх крэслах, яны глядзелі нам у вочы, і штосьці, ну, вот у гэтых нават камуністаў, у гэтых генералаў, штосьці ў іх шевельнулася. І яны перасталі за лукашэнкаўскія прапановы галасаваць. У мяне вот было абсалютна рэальнае разуменне, што наперадзе смерць. Дэпутаты Вярхоўнага Савету 12-га склікання Сергей Навумчык і Юрась Беленькі узгадваюць падзеі напярэдадні рэферэндуму ў траўні 95-га. Першая частка – тэледыскусія 2 на 2, прэм'ера, у аўторак, а 21:50.